Доброго ранку усім. Лесик, привітання! Салют, дзяўчынкі і хлопчыкі! Кася, что ты знов придумала? На что гэтыя бутыльки притягнула? Ой, Лесик, я хочу приготовить эликсир специальный, чароўны. Что за эликсир? И навошта ён табе патрэбны? Змяшаю вадкасць з усіх бутэлек і атрымаецца эликсир будучыні. Будучыні? Ага, поглядишь у миску с такой вадкостью и усё будучыню убачыш. Кася, ты упэўненая, што гэта бяспечна? Ты дакладна ведаеш, што трэба рабіць? А что тут ведаць? Я вось у мульціку адным бачыла. Кася, дык гэта ж не насамрэч, як заўжды ў мульціках. Нічога ты не разумееш. Просто ніхто не спрабаваў. Таму што гэта глупствы. Дык ідзі тады адсюль, калі гэта глупствы. Так, змяшаць усё ў одну миску, вылить, насыпаць, а самое галоўнае добренько памяшаць і сказаць куля-карампуля. Зусім з глузду з'ехала. Нельга яе адну пакідаць. Так, здаецца, ўсё насыпала і наліла. Засталося памяшаць. Ого, пахне неяк дзіўна. А мне нават падабаецца. Можа паспрабаваць? Паглядзі, які колер цікавы атрымаўся. І бурбалкі прыгожыя. А ты не веры ў мяне. Добрага ранку, сябры. Кася, Лесик, а што гэта вы тут робіце? Прывітанне, Ваня. Кася будучыню прадказваць сабралася. Так, я такая. Бачыш, спецыяльны эликсир зварыла. Хочаш паспрабаваць? Паглядзі, які прыгожы. Цікава. А з чаго зроблены гэты твой эліксір? Яго сапраўды можна ўжываць? Напэўна, можна. Але гэта недакладна. Давайте паглядзім. Ну, дзякуй, мае дарагія сябры. Але гэта я спрабаваць не буду. І будучыню вам магу без усякага эліксіра прадказаць. А гэта як? Гэта нават вожыку зразумела. Гэта ваш эліксір – чыстая трута. І бліжэйшая будучыня – гэта бальніца. Я ж табе казаў, тваё варыва не тое, што спрабаваць, нават нюхаць небяспечна. А адкуль ты, Ваня, гэта ведаеш? Ужо спрабаваў такое? Вы, напэўна, забыліся, што я ўдзельнік добраахвотнага пажарнага таварыства, і мы вучым правілы бяспекі. Я памятаю, а вось Кася дакладна забылася. Ваня, давай прасвятлі нашу чараўніцу. Перш за ўсё, Кася, давай прымем са стала усе гэтыя інгрэдыенты. Не разумею, як ты толькі дадумалася іх змешваць. Ага, яны ж не проста так у спецыяльнай скрыні захоўваюцца. Я б нават дадаў у недаступных для дзяцей месцах. Каб малыя не спрабавалі з імі гуляць. Так, а галоўнае нюхаць, змешваць і спрабаваць на смак. А карыстацца імі могуць толькі дарослыя. Але я ў мульціку бачыла. Кася, зусім ты яшчэ маленькая, аказваецца. А я падумаў і прыдумаў. Небяспечныя вадкасці нельга захоўваць, напрыклад, у бутэльках з-пад газіроўкі. Правільна, Лесик, бо хто-небудзь захоча выпіць і можа атруціцца. А я магу дадаць, што нельга прымаць лекі без прызначэння доктара. Я па радыё чула. Выдатна, Кася, вельмі карысная парада. Дзякуй табе, Ванечка, што своечасова мяне спыніў і расказаў, чым небяспечная бытавая хімія. І нашы маленькія гледачы цяпер будуць добра ведаць, што... Парашкі і вадкасці, там усялякі, гэта вам не цацкі. Правильно. А цяпер давайте мультик паглядзім. Так, мае даражэнькія, што сёння вам прыгатаваць на абед? Асцярожней, Лесик! Лесик! Кася, ты не бачыла маю кнігу? Ой, Лесик, вечна ты ўсё губляеш. Я ўпэўнены, што пакіну яе тут. Табе пашанцавала, што я валодаю дэтэктыўнымі навыкамі. З якога гэта часу? Ты яшчэ шмат чаго пры мяне не ведаеш. Так, зараз будзем праводзіць апытанне.
Де ти апошні раз бачив свою книгу? Я ж тобі казав, тут на столі. Як яна виглядала? Ну, така невеличка, у блакитній вокладці. Ага, зрозуміла. Зараз будемо шукати свідків злочинства. Кася, якого злочинства? Мабуть, я просто поклав її у інше місце. Ліпш допоможи мені шукати. Признавайтеся, хто з вас бачив книгу Лесика? О, чи, може бути, ви, наші дороженькі глядачі, зауважили, хто апошній тримав у руках? Ну що, не знайшла? Картина починає прояснятися. Кася, я думав, ти мені шукати допомагаєш, а ти гуляєшся. Я на правильному шляху. Зараз будемо проводити слідчий експеримент. Який ще слідчий експеримент? Так, нам потрібна крейда. І як я не допоможе? Ех ти, Лесик, нічого не розумієш у справі сыщика. А де місце здарення? Звузім радіус пошуку. Ти чекай тут, а я за крейдой. Ну, Кася, як за щось ті возьметься, потім не спиніть. І де ж моя книга усе ж таки поділася? Лесик, что шукаешь? Ой, нейкий домовий завелся у нас. Я сюди некілька годин тому поклав свою книгу, а я їй слід простив. Ці не гэту? Ой, моя! Моя! Дякую, великий Ваня. А де ти її знайшов? Ды тут. Я яшчэ Касю попросил сказать тебе, что книгу возьму почитать. Кася ж побач гуляла. Ну, Кася, голова два вухи. А мне казалось, что ничего не бачила. Я ще розслідування учинила. Знайшла! Знайшла! І я знайшов, не дякуючи тобі. Кася, я ж тебе просил Лесика попередить. А, ти гэту книжку шукав. Уяви. А якую я ще? Ой, я що, повинна усе твої книжки ведать? Не, поглядите. Яна ще й не виноватий прикидывается. Не злуйся, Лесик. Память девочая, что тут скажешь? Лепш свої речі складвай на місце, не покидай абы-де. Не сварыцеся, сябры. Усё ж добра скончылася. Толькі наступным разам трэба быць больш уважлівымі адзін да аднаго. Ну, добра. Выбачай, Лесик. Мир. Мир. Ну а цяпер прапаную ваше перамір'е замацаваць добрым мультфільмам. Долучайтеся, сябры. Три, чотири, п'ять. Ух ты, Лесик, колькі у тебя машинок? А давайте будем гоняться. Кто проиграет, пойдет в краму за цукерками. 7, 8. Не, яны не для гульні. Лесик, ну не будь с Кнарой. Я і не скнара. Поглядеть можеш. Я вирішив стати колекціонером, тому прошу руками не чапати. І колькі ўжо машинок у твоей колекції? Было б 20, калі б мы з Ягором тыдзень таму не сутыкнуліся і не зламалі дзве. Ну, поглядим, наколькі тебе хопіць. Ты мне зайздросціш, таму што ў мяне ёсць хобі, а ў цябе няма. У мяне таксама ёсць колекцыя гэтых, чаго, бантаў 8. Ой, 3 гэта не колекцыя. А я толькі пачала збіраць. Хутка моя колекцыя будзе лепш за твою. Вось убачыш. А вось і не. А вось і так. Пачакайце, сябры. Лепш паглядзіце, якія цікавыя рэчы збіраюць людзі па ўсім свеце. Ого! Колькі ў яе Пікачу! Напэўна, самая заўзятая фанатка пакемонаў. А тут колькі цацак. Ого! У каментарыі напісана, што каля 10 000. Ого! Больш за гэту колекцыю, толькі вось гэта, пінгвінчыкаў. Сябры, напэўна, гэтай справе трэба ўсё жыццё прысвяціць. І можна ўсё, што заўгодна калекцыяніраваць. Тады я буду мультики. А, хитренькая якая. А мне падабаецца твая ідэя, Кася. Дарэчы, гэта могуць і ўсе нашы маленькія гледачы рабіць. І зараз самы лепшы час пачаць. Давайте глядзець чарговую казачку. Ну што, варты мультик колекцыі? Яшчэ як! Вось першы запіс ужо ёсць. А можна дадаць усе мультфільмы, якія мы дагэтуль бачылі. Сапраўды, толькі пусцё ўспомніць. Мы табе дапаможам. Ну што,
Зразумелі, як гэта цікава быць калекцыянерам. Ага. А можа, хтосьці з нашых гледачоў таксама аматар калекцыяніравання? А давайте спытаем. Сябры, напишите нам, что вы збираете. І як доўга? Можете из дымочек своей коллекции дослать? А мы расскажем про вас усім гледачам Добраранка. Ага. Ваши листы мы чакаем на нашем паштовом адресе 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ти на электронный Добраранок ТВ @gmail.com. Ну а зараз надышоў час развітвацца. Добрага і насычанага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых адкрыццяў і бадзёрага настрою. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым